Я Кавалёва Александра, вучаніца 7 Б класа Столінскай дзяржаўнай гімназіі горада Століна Брэсцкай вобласці. Прачытаю верш «Рэквіем па кожным чацвёртым» Анатолія Вярцінскага. Вы бачылі лес, дзе прагал скразны? Скажыце, вы бачылі бор той, дзе кожнай другой няма сасны, ці сама меней чацвёртай? Тое ж было і з народам маім. Сякера ваеннай навалай прайшлася бязлітасна па ім. І прагалы, яны і сёння не зараслі, свецяцца прасторай мёртвай. Вы бачылі лес, ці прагал скразны? Скажыце, вы бачылі бор той? Зямля моя бой прымала ад стара і да мала, ад стагадовага талаша да казея малыша, і падаў распасцёрты кожны чацвёрты. Часта згаралі знічкі тады, быў небасхіл чорны, а на зямлі стылі сляды кожны чацвёрты. Мір асвятліў нас сваім святлом, грымелі ўрачыста акорды, толькі не быў за святочным сталом кожны чацвёрты. Доўга не трацілі ўдовы надзей, доўга чакалі маці дзяцей, не верылі ўсё, што мёртвы кожны чацвёрты. Лічым чацвёрты кожны, а можа кожны трэці, голадам падкошныя паміралі дзеці, а яшчэ мы не ўлічылі тых, што лічылі раны. Раны не залічылі, рана паміралі. Колькі прапала без звестак, без пахаванняў, памінак, а колькі потым дзетак узарвалася на мінах.